Практыка выязных аглядаў для медыкаў 6-го філіяла Гомельскай цэнтральнай паліклінікі з'яўляецца рэгулярнай. Аналагічную работу яны праводзяць і на іншых прадпрыемствах горада. Яна дазваляе ахапіць максімальную колькасць работнікаў без прыпынку вытворчага працэсу. Это первый опыт наш организации работ по диспансеризации нашего персонала в рамках предприятия, в рамках нашего медицинского учреждения. Поэтому, если все пойдет хорошо, будут положительные отзывы, положительные результаты, мы продолжим работу с нашим медицинским учреждением в рамках диспансеризации. Галоўная мэта дыспансерызацыі – ранняе выяўленне хранічных захворванняў і ацэнка фактараў рызыкі. Праграма складзена так, каб за один візіт чалавек мог атрымаць поўную карціну стану свайго здароўя. Ад анкетавання і агульных аналізаў да вузкапрофільных дыягнастычных працэдур. Осмотр врача-оториноларинголога, осмотр врача-акушер-гинеколога с забором биологического материала из шейки матки для определения предопухолевых и опухолевых заболеваний. Это ВПЧ-тест и ПАП-тест. Также при необходимости пациентам можно провести УЗИ молочных желез и при необходимости УЗИ щитовидной железы. По выніках дыягностыкі медыкі даюць рэкамендацыі па ўмацаванні здароўя. Пры выяўленні адхіленняў накіроўваюць на даабследаванне. Рэгулярная дыспансерызацыя застаецца самым простым і надзейным крокам да актыўнага даўгалецця.